Привітанне, гэта канал Свабода Прэміум, з вамі ў празе Дмітрый Гурневіч, а на сувязі са мной з Варшавы Наталя Дзяркоўская. Добрый дзень, Наталя. Добрый дзень, Дмітрый. Наталя Дзяркоўская была чыноўніцай Міністэрства культуры, там яна ўзначальвала Управленне культуры і народнай творчасці, а цяпер яна ў народным антыкрызісным кіраўніцтве, то бок у камандзе Павла Латушкі, адказвае за культуру і нацыянальную спадчыну. Спадарыня Наталя, давайте разбярэмся, як увогуле вы трапілі з Міністэрства культуры ў каманду Павла Павловича Латушкі? У Міністэрства культуры спачатку. Давайте, добра, у Міністэрства культуры. Трапіла пасля працы у прыкладна 10-12 год у працы нацыянальнай бібліятэцы. Потым запрасілі ў Міністэрства культуры на пасаду спецыяліста, які курыруе бібліятэкі. І ў той час у міністэрстве міністрам культуры Рэспублікі Беларусь быў менавіта Павел Латушка. Працавала я з ім падчас яго працы ў міністэрстве менш за год, але потым некія сувязі культурныя зносіны падтрымліваліся. Ось, у Міністэрстве культуры працавала амаль 9 гадоў, была зволена ў студзені 21-го года. Ага, і па, ну, я магу здагадвацца, канешне, па якой прычыне, але вы самі раскажыце, бо я не ведаю, магчыма, штосьці іншае. Прычына была, міністр, той, які зараз займае гэтую пасаду, Анатолій Маркевіч, я была вызвана, ён толькі прыйшоў на працу, мы прапрацавалі разам, ну, некалькі тыдняў, і ён вызваў, і калі успомніць цытату, то гэта я не па нейкіх звестках, я не адпавядала мае меркаванні не адпавядалі дзяржаўнай ідэалогіі. Ось, гэта быў вельмі радасны для мяне момант, таму што гэтыя размовы я чакала амаль са жніўня, пасля таго, як мы, я і мой намеснік, яшчэ шэраг калег паставілі подпіс супраць гвалту і за новыя выбары яшчэ ў жніўні. Я разумею, што яны таксама былі звольнены ці не? Размова аб звальненні ішла менавіта аба мне і маім намесніку, а разам з намі у знак салідарнасці зашлі яшчэ два супрацоўніка майго ўправлення. 4 з 5 чалавек. Это з вашого ўправлення. А ўвогуле вам вядома, як рэпрэсіі закранулі Міністэрства культуры? Таму што міністр культуры, спадар Маркевіч, даволі спецыфічны чалавек, каторы, у прынцыпе, да культуры ніякага дачынення не меў. І, магчыма, ён там адчувае сябе трошкі не сваёй талерцы з гэтымі людзьмі. Хутчэй за ўсё дакладней мае былыя калегі ў не сваёй талерцы адчуваюць сябе са спадаром Маркевічам. Па той прычыне, якая называлася мне, была звольнена я і мой намеснік. Але вы правы, ёсць момант, шмат людзей ўшло з міністэрства, якія проста не змаглі з ім працаваць па іншых розных прычынах. Для яго чалавечы рэсурс, іх вопыт, прафесіяналізм, ну, на маё меркаванне, не вельмі многа значыць. А што для яго значыць самае галоўнае? Чысціня радоў. Ідэалагічна, так бы. Ідэалагічна, у першую чаргу. Ну, а ўвогуле, я не ведаю, ці вы шмат паспелі папрацаваць, ну, ён там прыйшоў неўзабаве пасля тых падзей у жнівеньскіх. Увогуле, ну, вот, чым ён вам запомніўся? Я выбачаю, што я так трохі зманалізаваў гутарку Міністэрствам культуры, але гэта цікава, таму што вы тут першая крыніца, можна сказаць, Міністэрства культуры, которая публічна расказвае пра штосьці. Мы прапрацавалі зусім сціслы не шмат часу. Ён прыйшоў у лістападзе. Наша гутарка адбылася ў пачатку снежня. Ось, ну, яшчэ месяц я з ім працавала, а пасля размовы былі некія даручэнні, або якія выконвала, ну, такая была дамоўленасць. Чым застаўся ў памяці? Ну, па-першае, шматлікімі рабочымі нарадамі, якія працягваліся па працягласці часу, нават былі больш, чым 8 гадзін. Вот перапынак, пасяджэння. Ось. Аб чым мы размаўлялі на гэтых нарадах, дрэнна памятаецца, ось. Но гэта было, у асноўным гэта былі пытанні ідэалогіі. І вы са студзеня фактычна з'яўляліся ўжо беспрацоўнай. Так.
На мою радость, я, да. І як так сталося, що ви трапили до команди Павла Павловича в Варшаві? Був довгий час, коли я приймала рішення, і воно було тяжке для мене. Я ніколи раніше не уявляла собі, що я вийду з країни, що я не буду у іншій країні жити. Але заставатися в Білорусі у мене не отримувалося, тому що не трималося у мене, як у многих інших, заплющити в очі на те, що відбувається. Це було вельми тяжко морально, і я розуміла, що у тим стані, у яким я знаходилася, я практично нічого не можу там зробити. Ось, а робити нечто добре, і може за той час, коли з самого жнівня, коли я була вимушена промовчати, я була повинна, ну, інакше не могла. По-друге, це особисте питання сина, який був вимушений уїхати ще у снежні за межу. Ось, це все, ці факти я розважала і прийняла рішення. Угу. Ну, ви ж розумієте, що долучившися до команди Павла Латушки, це фактично, ну, як долучитися до некої поводлі білоруських уладов, до терористичної організації. І навряд чи ви у ближайший час зможете повернутися в Білорусь? Як ви думаєте про це? Відаєте, ну, ось тому і розважання мої були довгі по часу. Ну, складано приймалося рішення. Раїлася з близькими людьми, навіть з батьками і з сябрами. Ну, це було тяжко. Ось, ну, рішення прийнято, і я розуміла всі наступства, ну, після прийнятого рішення. Угу. Ось. То, що ми повернемося, особисто у мене є така упевненість, коли це буде. Ну, сподіваюся, що хутко. Повернемося з перемогою. Ми зараз повернемося до тої теми, що може спричинитися до цього хуткого повернення. Я ще таки хотів одне питання про Міністерство культури, яке завершить цей міністерський блок. Скажіть, ввогалі, ось, ну, все-таки в Міністерстві культури працюють люди, ну, едуковані і близькі до культури. І люди, ну, я так сподозраю, які близькі до культури, це люди з великим почуттям емпатії. Як увогалі ось при такій кількості людей, там, ну, не шмат звольнили, чи шмат йшло, як люди там суміщають, скажімо так, ось працю такої державної структури, де такий міністр абсолютно лояльний і відданий керівнику України, якого не признають у всьому світі, амаль що, ось з тими подіями, які відбувалися в Україні. Це ж треба говорити тихо, ходити або ввогалі не говорити. Ну, от ніяк отримлюється, як у їх це отримлюється, не відаю. Ось питання не до мене, у мене не отрималося. Але от особисте ураження від колег, те, що по сутності, ну, ну, некілька чоловік, ну, хай там десяток чоловік, вони щиро вірують, ходять на гетті провладні мітинги, вони щиро працюють менавіто на режим, на владу. Всі остатні, це більш мовчки працювати і не висовуватися. Ну, і ніяк отримлюється, не відаю як. А що ви будете робити у народним антикризним керівництві? Ой, що я планую робити? Займатися культурою, займатися тим, що я займалася на своїй посаді в міністерстві, але більш на становчі виніки. Відаєте, опыт є, і праця в установі культури в міністерстві є, веди того, як, що є і що повинно бути, які проблеми. Ось ті проблеми, які можливо на гэтым месцы, у гэтай камандзе, з нашымі сваімі новымі калегамі плануем неяк вырашаць, спрацаваць на новую Беларусь, некія напрацоўкі рабіць, супрацоўнічаць з фондам культурнай салідарнасці, такія таксама ўжо шмат чаго зрабілі. У бліжэйшы час мы плануем апублікаваць праграму на па сферы культуры. Там ўжо больш дакладна, паслядоўна, сістэмна нешта будзе выкладзена. Планаў шмат. А вы таксама, з таго, што вядома, вы ўдзельнічалі, здаецца, ў распрацоўцы кодэкса аб культуры, так? Так, так. То я так разумею, што ў прынцыпе ваша праца, яна будзе мець характар хутчэй працы вось, ну, на будучыню, скажам, як кажуць, на новую Беларусь і тыя законапраекты, якія маглі быць карысныя ў бліжэйшы час, таму што, ну, у дадзеным выпадку хіба толькі на гэта можна абмежавацца.
у тым ліку на Новую Беларусь, але зараз нельга быць абыякавай да таго, што адбываецца ў Беларусі, і кожны такі выпадак мы будзем аб гэтым інфармаваць і грамадства, і міжнародную арганізацыю, тым ліку ЮНЕСКО, і спрабаваць выкарыстоўваць механізмы, якія існуюць, якія магчыма выкарыстаць, каб не неяк дапамагчы гэтым людзям. А што вот на вашу думку сёння Беларусь з'яўляецца ну некім, скажам, такім тормазам для развіцця вот, ну, культуры ў свабодным такім рэчышчы? Ну, творцы шмат гаворыць пра некія свае праблемы, а з пункту гледжання вось, ну, міністэрства, да, вот, што вот вы бачылі там, што не працуе, што замінае людзям, замінае творцам, чым яны былі незадаволеныя, што варта мяняць у будучыні? Ну, увогуле цэнзура, пра якую ўсе гавораць і якая сапраўды існуе. Недастатковыя умовы для развіцця даж дзяржаўных устаноў у сэнсе няма свабоды для іх творчай дзейнасці і магчымасці зарабляць грошы. Гэта планавыя паказчыкі, якія даводзяцца, гэта вымушаныя дзеянні, якія робяць з года ў год, але ні да чаго не прыводзіць. Ну, гэта не да фінансавання дзяржаўных устаноў. Ну, гэтая праблема, ведаеце, у нас рэформа, якую плануем, мы таксама плануем падрыхтаваць праграму рэформу сферы культуры. Наша рэформа не будзе такая маштабная, напрыклад, якая патрабуецца для сістэмы, для Міністэрства ўнутраных справ. У нас ёсць умовы, а вось даць свабоду слова, свабоду сама вызначэння творчага, свабоду зарабляць грошы, ну, ў гэтым кірунку будзем працаваць. Дарэчы, вось наколькі мне вядома, падаецца, гэта нават і нау я агучвала, што там чакаюцца некія то скарачэнні, то зменшэнні фінансавання ў прыватнасці бібліятэк, здаецца, якімі вы займаліся. Ці штосьці, вот вы ведаеце падрабязнасці пра тое зменшэнне бюджэту, бо натуральна, калі дзяржава шукае грошы, найпрасцей гэта ўзяць з культуры, таму што, ну, а што ўзяць? Яны і так не там будуць блытацца. Не былі багатымі, і хай не прывыкаюць. Да. Ведаць, я не толькі займалася бібліятэкай, у мяне апошні час у мяне ў управленні гэта былі музейныя ўстановы, бібліятэкі і клубная дзейнасць, народная творчасць. Сапраўды, у нас ёсць такія звесткі. Увогуле за так званыя часы стабільнасці сетка ўстаноў культуры, менавіта тыя ўстановы, якія ў сельскай мясцовасці, невялічкіх вёсачках, там бібліятэкі, клубы, яна скарацілася па меркаванні экспертаў амаль на 25%. Гэта было паступова. Былі перыяды, калі гэта было вельмі жорстка, там 13-14 год. А ў гэтым годзе сапраўды ёсць даручэнне да пачатку 22 года скараціць 20% штатных адзінак. Кожны пяты. Вось такія справы не вельмі добрыя. А ці штосьці вам от вядома пра тое, што бываецца ў Купалаўскім тэатры? Гэта трошкі, канешне, не музейна, хаця зараз там больш нагадвае музейнікі. Ці там ёсць некія зрухі, ці ўсё-такі адна паўлінка будзе там увесь час уже выставляцца? Ці вам штосьці ўвогуле вядома пра гэта? Пакуль што нічога станоўчага, што тычыцца тэатру, я не чула. Не ведаю, атрымаецца ў іх, і ўпэўнена, што ў бліжэйшы час без складу таго знакамітага нічога не атрымаецца, на жаль. Ну, тут іншая задача. Тут задача дапамагчы калектыву, які ў жніўні так заявіў о сябе, які такой прыклад прыдаў для ўсёй галіны культуры. Усё так галоўна, а не ведаю, што там на сцэне. То я так разумею, што таксама добрых прагнозаў, на жаль, па таму тэатру, які зараз у тых умовах я даць не магу. Я так разумею, што ваша задача таксама будзе, вот вы згадалі пра ту падтрымку і працаваць для падтрымкі гэтых таксама дзеячаў культуры, так, каторыя пацярпелі. Да, гэта адна з задач і вельмі важная задача. Будзем шукаць магчымасці, якія толькі ёсць. Ну, а вот адкажыце так вот шчыра, вы працавалі ўсё-такі 9 гадоў, так, калі не памыляюся, міністэрства? Амаль 9, так. Так, амаль 9 гадоў. Ну, вот, вот вы асабіста вот ганарыце тым, што вы працавалі, вы бачылі, рабілі, ці штосьці, вот, напрыклад, не ўдавалася, і чаму тады это не ўдавалася? Але найхутчэй спачатку вот тое, што вы канкрэтна там рабілі.
Ведаеце, мне я не шкадую, што працавала ў міністэрстве культуры. Па-першае, таму што дзякуючы гэтаму я сустрэла шмат вельмі цікавых творчых людзей, знаёмствам з і працай, з якімі я ганаруся па сённяшні час. Мне пашанцавала ў тым плане, што я не была задзейнічана ў арганізацыі дзяржспецмерапрыемстваў і працы з тымі спісамі вядомымі і гэтак далей. А музейныя установы, бібліятэкі, клубы – гэта творчае асяроддзе, гэта цікавыя людзі, гэта фестывалі народнай творчасці, падтрымка фальклору. Ось не шкадую. Угу. Ну і вопыт, які, спадзяюся, неяк будзе магчыма здесь прыкласці. Угу. А вот калі вы для сябе неку вызначаеце самую галоўную вот задачу на, ну, на новай пасадзе ў камандзе Павла Павловича, што б вы лічыце такім вот для вас, ну, асноўным, што б вы хацелі зрабіць? Па-першае, адпавядаць той камандзе, якая тут склалася, таму што як чалавек новы і гледзячы на сваіх новых калег, вельмі, ну, не хвалююсь нават, што трапіла такую моцную каманду. Вось, а галоўная ў сферы, ну, выпрацую праграму паступову, і кожны з пунктаў, от я казала, першую чаргу вельмі шкада тых людзей, які зараз пападаюць у той сітуацыі, знаходзяцца ў Беларусі. Будзем першую чаргу звяртаць увагу і шукаць магчымасці, якім дапамагчы. Потым, асабіста мне вельмі дрэннае адчуванне, што вось мае, напрыклад, тыя самыя установы, рэжым выкарыстоўвае ў мэтах прапаганды. Будзем неяк старацца супрацьстаяць гэтым, ну, гэтаму, таму што пляцоўкі для прапаганды, тыя ж самыя бібліятэкі і клубы, і выкарыстоўванне тых рэсурсаў чалавечых за іх мізерную зарплату, гэта, ну, маліць душа і сэрца. А ўвогуле вось скажыце, можа вы ведаеце, вот зараз якраз рыхтуюцца канцэрты, здаецца, да 9 мая, так? Ну, адбудзецца хіба што 7 мая па Палацы Рэспубліцы, там ёсць спіс нейкіх творцаў. І, ў прынцыпе, гэтыя вось канцэрты, нейкія выступы ў падтрымку Александра Лукашэнкі, улады так. У розных гарадах Беларусі ёсць. Вот вы не ведаеце, гэта вот людзі робяць сапраўды па клічу сэрца, так бы мовіць. Людзі вось гэта падтрымліваюць, іх прымушаюць, бо часам некаторыя, я бачу, в інтэрнэце не вераць у тое, што, напрыклад, там Анатоль Ярмоленка можа сам хацець выступаць пасля ўсяго таго, што мы бачылі за апошнія паўгода. Да не толькі ён, там шмат такіх і нейкія калектывы з універсітэта культуры, дзе новы рэктар, дарэчы, з міністэрства культуры, былы намеснік міністра. Ці на гэтых людзей, хто сіціць, ці ўсё ж такі гэта людзі вот сапраўды так яны паступаюць, бо так яны хочуць. Ведаеце, я не магу адказаць. За іх шмат чаго адбываецца незразумелага для мяне асабіста. І людзі разумныя, людзі, якія ўсё бачаць, і людзі, чым яны абгрунтоўваюць свае дзеянні, свой удзел у гэтых мерапрыемствах так званых. Гэта ў іх спытаць, а яны хай у сваёй, не знаю, у сваёй совісці. Так, але я тут все дадам, що здається, що тих людей, які все-таки відмовляються, значно більше, тому що вот зараз нове. Так, гэта докладно, і навіть існують проблеми при пошуку артистів на такі мероприємства. Так, бо там, звичайно, тіє саме прозвище. Тіє ж саме прозвище з концерта у концерт, яны ходять, ну і чому яны ходять, і що їмі, чим яны керуються, гэта... Для мяне незразумела. А скажыце, ласка, як вот вы думаеце, сёння ўвогуле ў 21 стагоддзі патрэбна такая установа, як Міністэрства культуры, калі, напрыклад, людзі набываюць кніжкі ўжо праз электронныя нейкія кнігарні. Я, напрыклад, набываю кніжкі выключна электронныя ўжо, вот учора купіў одну. Калі людзі зараз вот ковід паказаў, можна глядзець і канцэрты праз інтэрнэт і выступаюць. Што заўгодна, у прынцыпе, і спектаклі, фестывалі, і музыку можна слухаць, падпісаўшыся там плаціць $67 за месяц. Маючы ў смартфоне просто ўсю музыку свету. Ну, нічога ж не заменіць нам жывой гутаркі, жывых зносін. Вось. А размовы аб тым, што
перайшла культура у тую віртуальную віртуальнае асяроддзе, яны ж не першы год уже існуюць. Тым не менш, да пандеміі працавалі і тэатры, і музеі, і людзі хадзілі, і хай ходзяць. Хай існуюць побач, не заменьваючы адзін аднаго. Кому что сподобается. А Министерство культуры, лечу, что оно повинно быть. Функции у него повинны быть изменены. Это так. А ну, покуль что не наладится, оно повинно быть. Люди иншие повинны там работать. Задачи иншие повинны ставиться. Функционал другие. Але як орган для керования, на перший час. Ну, побачим. Куды мы пойдзем, але лічу, што так. А ўвогуле, скажыце, важная пасада міністра культуры мае на ўвазе ў той сістэме, якая ў Беларусі ёсць, калі ў прынцыпе вырашаюць або там спецслужбы, бо нават Павел Латушка расказваў, як некаторыя рашэнні прымаюцца, гэта проста не дыскутуюцца ўвогуле. Ці ўсё ж такі асоба можа ўплываць, быць сабой асобай, которая мае некае значэнне нават у такіх установах, як Міністэрства культуры. А пачак, канешне, нікі там падпісванне дакументаў, перакладанне паперак, але мінуцца як асоба. Ну, напрыклад, у Павла Латушкі гэта атрымлівалася. Я магу сказаць, калі я працавала пры ім, працавала потым яшчэ тры міністра, і Міністэрства культуры пры Латушкі, і пры іншых міністрах гэта разныя з'явы. Гэта пры Павле Павловічу было складана, але быў рух, былі ідэі, якія... Ініцыятыва шла ад міністэрства ў тым ліку і ад людзей, якія прыходзілі да міністэрства. Можна па-разнаму працаваць на любой пасадзе і захоўваць сябе некі, як то выразіцца, захаваць сябе, і тады і праца будзе мець некі вынік на любой пасадзе. І напрыканцы яшчэ вось пытанне, ну, такое лягчэйшае, ўжо не звязанае з палітыкай, а ўвогуле самі вы што лічыце такім самым зараз цікавым беларускай культуры, на што самі вы звяртаеце ўвагу, што вам прыносіць таго, што вы бачыце, чуеце або чытаеце, найбольшую асалоду? Ведаеце, так уражана тым, а як творчасць сябе праявілі нашы людзі на тых самых пратэстах, як які штуршок атрымала то і як як уражвае то так званае пратэснае мастацтва. Ведаеце, калі мы кожны год рабілі справаздачу аб аматарскіх там аб'яднаннях, і нас заўсёды іх не хапала, таму што нешта людзі не аб'ядноўваліся чамусьці. Вось, і мы не разумелі там некія прычыны, прыдумвалі для справаздач і паглядзець на людзей, якіх ніхто нікуды не заставляў ісці. Яны пайшлі самі, яны праявілі сябе такімі творамі. Вызначыць нейкі твор мастац, ну, песню ці карціну ці некую графіку. Я дакладна не магу. Уразіла шмат чаго і як асобная з'ява, я думаю, для наступным у будучыні, у Новай Беларусі для маладых культуролагаў ёсць шмат для працы навуковай паглядзець, што адбывалася ў Беларусі у плане штуршка для развіцця крэатыўнай культуры новай, зусім новай і вельмі цікавай. І апошняе бліц-пытанне. Вот сёння телеграм-канал Александр Лукашэнкі распаўсюдзіў здымак, дзе ў ягоным на стале ёсць кніжка. Я так у першы раз, здаецца, за 26 гадоў я бачу некую кніжку Александра Лукашэнкі, і гэта была кніжка Мікалая Чаргінца, на от дзве. А што вы чыталі вот апошняе, што вы, не ведаю, ці можаце параіць? Ну, бо фактычна вы у камандзе Павла Латушкі, ну, такі, скажам, непісаны міністр культуры. Вот цікава, што такі альтэрнатыўны міністр культуры прапануе або прачытаць. Ну, хутчэй усё прачытаць, так, пра кніжку. Цікава. Ведаеце, я шчыра, хай мне будзе сорамна зараз, але шчыра скажу, што мастацкая літаратура ось перад ад'ездам сюды, ў Варшаву, калі я ляжала ў бальніцы, я взяла з сабой Марціновіча «Возера радасці». Гэта апошняе, што я прачытала. А з пачатку прыезду ў Варшаву пакуль што не мела такой магчымасці ось взяць добра, каб ні аб чым не думаць, ні аб нас, ну, ні аб будучай працы, ні аб людзях новых, а ось так расслабіцца, пачытаць. Ну, спадзяюся, што ў мяне будзе на гэты час нейкі. Ось, ну, а з пачатку работа. Наступны раз раскажаш, што прачыталі, як гэта было. Абавязкова.
Дякую велике. Я нагадаю нашим глядачам, что нашим гостем сегодня была Наталья Задзярковская, отказная за культуру и национальную спадщину у команде Павла Латушки, то есть национальным антикризисным керавництвом. Дякую велике, старая Наталья. Великий дякую вам за гутарку. Вельми приємно було познайомитися. Вельми приємно. Напевно, будемо вам телефонувати про відеочат, і люди наші зможуть глядіти, як там, як зараз, і коментувати. А я нагадаю нашим глядачам, що це був канал «Свобода преміум». Ви можете підписатися, хто ще це не зробив справа на низі. Будьте разом з нами, залишайтеся за свободою. Дякую великі вам. Вам так само. Хочете ведати, що відбувається? Опошні новини. Живые трансляции, видео, фото. Поставьте на мобильный телефон нашу аппликацию.